Доброго ранку. Рада вітати вас у нашому доброранку. Салют усім! Привітання, Лесик. Ой, а що з тобою? Чому ти у ковпачку? Ти на який це карнавал собрався? До Нового года я ще далеко. Смешно вам. А вы не ведаете, что сегодня, между іншим, день гнома? Гноми ж хотіли у ковпачках. Правильно, тому і я вирішив з'явитися у таким головним уборі. Каб цікавее было, и каб вам рассказать про гномов. Ух ты, не ведала. Пробач. Я з задовольненням послухаю, що ти нам про гэтых гномов розкажеш. Вось откажите спочатку, что вы ведаете про гномов? Я ведаю казки і мультики, у яких гноми головні персонажі. Я так само читала про гномов у казках про Грим. Так, гэта такие маленькие чоловічки у ковпачках. Правильно, з давніх часов існують легенди про гэтых фантастичных и забавных створенняў. А ведаеце, что означает слово гном? Что? Жыхар зямлі. Лічыцца, што ўсе гномы адразу выглядаюць як дарослыя. Нават калі яны толькі-толькі нарадзіліся? Так, і галоўнае іх адрозненне ад людзей зямлі гэта малы рост. А жывуць яны дзе? Легенда гаворыць, што адны гномы жывуць глыбока пад зямлёй, другія ў горных пячорах, а трэція ў лесе. Я у лесе даволі часто бываю. Чаму ж ніколі з ляснымі гномамі не сутыкнулася? Таму што яны ўмеюць добра маскіравацца. Думаю, так і ёсць. Вось абавязкова. Калі ў наступны раз пайду ў лес, пастараюся якога-небудзь гноміка знайсці. Ад Касі не схаваешся. А чым любяць гномы займацца? Што пра гэта гавораць легенды? О, яны любяць жартаваць і весяліцца. Ай, зусім як я. А яшчэ лічыцца, што гномы вялікія майстры. Яны здабываюць з недраў зямлі каштоўныя камяні, апрацоўваюць іх, робяць розныя упрыгажэнні. Ух ты, упрыгажэнні я люблю. І калі гэта не казкі, а гномы на самой справе існуюць, дык я абавязкова з імі пасябрую. Вось убачыце. Ну, усё можа здарыцца, Кася. Я веру, што іншы раз казка становіцца рэальнасцю. Ага, і я веру. Дзякуй табе, Лесічак, за цікавы расказ пра гномаў. І дзякуючы табе у мяне з'явілася мэта жыцця. Адшукаць гномаў? Ну, хаця б аднаго. Паглядзім, паглядзім. А зараз мультик? З вялікім задавальненнем. Працяг мультфільма мы ўбачым крыху пазней. А зараз адкажыце, як думаеце, хто сярод сямейства каціных самы моцны? Ну, можа, тыгр? Я чытала, што ён нават і льва можа перамагчы. Безумоўна, тыгр самы моцны і самы вялікі сярод сямейства каціных. Напрыклад, сібірскі тыгр важыць звыш за 300 кілаграмаў. Ой-ой-ой, не можа быць. Яшчэ як можа, а даўжыня яго дасягае 230 сантыметраў. Сапраўдны велікан. Уяўляю, як напужаліся браты ў мульціку, калі сустрэлі такога асілка. Я б таксама пабегла на ўцёкі з усіх лапак, як гэта зрабіў адзін з братоў. Бачылі, якія ў тыгра зубы і іклы? Дарэчы, іклы сібірскага тыгра могуць быць у даўжыню да 10 сантыметраў. Бррр, аж надрыжыкі ідуць ад страху. А як думаеце, ці сустрэнуцца зноў браты ў мульціку? Я лічу, што яны павінны пераадолець свой страх, дапамагчы адзін аднаму і сустрэцца. А давайте хутчэй глядзець працяг мульціка, бо я нешта расхвалявалася. Ну, вось, бачыце, я ж казала, што ўсё скончыцца добра. Галоўнае пераадолець свой страх. А вось у мяне гэта не заўсёды атрымліваецца. Баюся глыбіні, калі на возеры плаваю, баюся вышыні, калі на арэлях гушкаюся. І яшчэ шмат чаго баюся. А я чытаў, што пачуццё страху – гэта добра. Што ж тут добрага, Лесічак? Не кажы глупстваў. А я згодная з Лесікам. Страх – ахоўная функцыя нашага арганізма. Правильно, Палінка. Калі б у нас страху не было, магло б шмат непрыемнасцяў ці яшчэ горш шмат бяды здарыцца. А ты баешся глыбіні, Кася? Ага, вельмі баюся. І таму далёка не заплываеш. Дык гэта ж добра. Значыць, я іншы раз павінна свайму страху дзякуй казаць. Менавіта так.
А яшчэ я, бывае, баюся сазнацца, што зрабіла нешта дрэннае. Наприклад? Напрыклад, учора я зламала одну цацку, а не сказала, што гэта я пабаялася. І зараз перажываю. Вось. У мяне таксама такое бывае. А вось ад страху сказаць праўду неабходна пазбаўляцца. Лёгка сказаць, цяжэй зрабіць. Мне таксама спачатку было страшна, а потым я даў сабе слова, што ніколі нікога падманваць не буду. І атрымліваецца? Атрымліваецца. Тады і ў мяне атрымаецца. Паспрабую і зараз жа Лесічак, гэта я. Што ты? Ну, гэта я яе зламала і не сазналася. Каго зламала? Нікаго, а што? Тваю машынку. Выпадкова атрымалася, я не хацела. Прабача. Прабачаю. І не перажывай, я яе ўжо адрамантаваў. Што? Адрамантаваў і нічога мне не сказаў? А я учора ўвесь дзень і ўсю ноч перажывала. Кася, ты малайчына, што пераадолела свой страх і сказала праўду. І адразу ж стала лёгка на душы, так? Ага, нібы груз зваліўся. Фу, і цяпер мне нічога не перашкаджае папрасіць цябе, разумнік, яшчэ адзін мульцік уключыць. Гэта я з задавальненнем. Мультфільм, сябры. Ой, а з нами хтосьці на сувязь хоче вийти. Зараз поглядім. Так. Ребята, здравствуйте, я София. А я Марьяна. Мы из Молодечно. Дык гэта ж наши добрые знакомые. Прилетание! Попробуйте отгадать то, о чем мы сейчас вам расскажем. Она бывает длинная, а может быть короткая, а может ее совсем не быть. Она бывает во многих местах. Из-за нее мы тратим время, но если что-то очень необходимо, то приходится смириться с ней. Складаная разважалка. А усе разважалкі Софійкі і Мар'янкі з Маладзечна няпростыя, але вельмі цікавыя. Дзяўчынкі, вы просто мастачки придумывать классные загадки-разважалки. Раньше мне мама рассказывала, что они были длиннющие, а когда дойдешь, ничего уже нет. Чаще всего она бывает в магазине. Так, давайте думать. І ви, сябры, долучайтеся до нас. Будем думать разом. З чым прыходзіцца згадзіцца, калі нам гэта неабходна? Не, я не ведаю. Почакайце. Матуля дзяўчынак казала, што раней яны былі длиннючыя. І гэта часцей за ўсё бывае ў крамах. Можа, гэта чарга? И, ребята, правильный ответ. Очередь. Ура! Ура! Мы здагадаліся! Мы малайцы! А ведаеце, чаму так доўга правільны адказ шукалі? Таму што зараз у нашых крамах чэргаў амаль няма. І гэта цудоўна. Ну, не тое, што было раней, так? Так, ну што, будем развітвацца з гледачамі? Ай, не хочацца, але прыйдзецца, бо час перадачы заканчваецца. Сябры, наперадзе цудоўны дзень. Няхай ён будзе багатым на розныя яркія ўраджанні. А яшчэ жадаем вам сонечнага і добрага настрою. І сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Быць усім! Ха-ха, я праверу! А на заканчэнне яшчэ адзін мульцік.